прывітаць нашых паплечнікаў у традыцыйных вандроўках па роднай краіне. Мы не спыняем руху, пакуль яшчэ застаюцца людзі, што ашчадна трымаюць у сваіх руках скарб ацалелыя культурныя спадчыны. Сёння распачынаем фальклорную экспедыцыю нумар 375. Рушым наперад у мінулае Віцебскай вобласці. Мы праклалі маршрут з Мінска на паўночны ўсход краіны. Пакінулі за плячыма адлегласць у 193 кіламетры і ўрэшце дабраліся. Вёска Абольцы Талачынскага раёна. Гасцінныя кабеты з калектыву суседзі па-свойску запрасілі нас на супраткі. Вось і будзем знаёміцца, а я да таго ж распавяду пра самыя значныя падзеі з гісторыі паселішча. У сталічнай студыі гуказапісу таксама не будуць марнаваць часу. Там гатовыя распачаць работу па наданні новага аблічча даўнішняй песні кампазітар Сергей Сухамлін і музыка ды выканаўца Юрый Нестеренко. Юрый, Сяржук, вітаю вас! Привет, Оксана! Все мы знаем, когда поют солдаты, спокойно дети спят. Когда поют рок-музыканты, вот здесь существуют различные мнения. Но сегодня мы докажем, что рок-музыканты могут быть тоже спокойно романтичными. Как сегодня традиционно. Не только послушаем, но и увидим. Юра, добрый день. Очень рад, что ты до нас доехал. Добрый день, Сергей. Добрый день всем в студии. Я тоже очень рад быть у вас в гостях. Это великолепная возможность поработать двум музыкантам. Кто из нас композитор? Наверное, и ты, и я, правильно? Поэтому я думаю, что сегодня у нас будет двойной результат в квадрате. И ты предложил свою гитарную версию. Ну, наверное, потому что с гитарой тебе сподручнее, да? Я правильно понимаю? Ну, конечно. Все-таки гитара – это мой инструмент, да. Поэтому я с удовольствием принял твою версию и постарался сделать эту аранжировку именно в твоем видении, так как ты увидел эту песню. Да, я послушал. Спасибо огромное, Сергей. Все отлично. Хорошо, тогда поем. Юрый Нестеренко, гітарыст, аўтар музыкі і выканаўца, выдавец, педагог, журналіст, літаратар. Скончыў Мінскі інстытут культуры. Сярод створаных ім праектаў White Night Blues, Нестары бэнд і іншыя. Удзельнік шматлікіх фестываляў. Я зовсім забилася. Сьогодні баби прийдуть до нас у супроводі. Ти трохи прибягнешся? А зараз. Ну, опять соберутся и да должна будут кости перемолоть. Ну, а ти, коли тобі я не дуже мішають, заприся в коморку і сиди, як вовк там один. Бабы прийдуть. Ой, Зоська, яны ж сьогодні тебе будуть приймати у свій бабський гурт. Ой, а як гэта? Ну вот, а брат таки жартовный. Ты замуж вышла, ну, у тебя еще пока дитя не было, и целый год тебе молодухой звали у себя.
Ну, а уже с Покрова новые молодухи, новые веселье, значит, новые молодухи. Жанчины тогда принимают, ну, у свой бабский гурт. Як бы ты уже сапраўдная баба зробишься. Здорово, Петро. Здорово, Вовка. Добрый вечер, Уха. Добрый вечер. Господынька, ти примешь у супровки? Ой, проходите, проходите, проходите. Добрый вечер. Ганночка, а где ж твоя молодь? Ай, вон Зоська дитя укладывая спать, а Василь поехал до тещи кабанчика заказать. Ой, это доброе. Гасцюем мы сёння у Абольцах Талачынскага района. Першы пісьмовы ўспамін пра вёску датуецца 1387 годам. Тады князь Вялікага княства літоўскага Ягайла заснаваў тут касцёл, адзін з першых на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Вось гэты памятны знак і усталяваны на месцы былога храма. Ініцыятыва аднаўлення памятнага месца належыць загадчыку амбулаторыі Віталію Валаткевічу. Ураджэнец Талачына прыехаў па размеркаванні ў Абольцы ў 2016 годзе. Пры абыходзе тэрыторыі малады спецыяліст адразу ўбачыў надмагільныя пліты, скінутыя ў роў і ўросшыя ў зямлю. Некалькі помнікаў былі вернутыя на ранейшае месца. А ў 1772 годзе ў касцёле епіскафам суфраганам служыў Станіслаў Богуш Сестранцевіч, колішні студэнт некалькіх еўрапейскіх універсітэтаў, настаўнік у доме радзівілаў. У ранейшыя часы ў Абольцах на адной плошчы мірна суіснавалі касцёл, царква і сінагога. Добрый вечер. Добрый вечер. Зося, мы вырашылі цябе сёння прыняць у свой бабскі гурт. А вось табе, Зосечка, і хустка. Бо ж баба не баба без хусткі. Хай Бог дае, каб твой Василь на чужыя спадніцы не заглядаўся. А вось табе, Зоська, чугунок, каб у печы со святкувовкіними горшками не білися. Ой, дякую. Зося, ось табе качарэжнік, бо баба без качарэжніка ўсё роўна як салдат без ружа. Ой, дякую. Зошка, а табе я дару абразок. Каб Господь ніколі не пакідаў твою хату, каб вам жылося весела і дружна, каб ты пражыла шчаслівае жыццё і мела што расказаць сваім унукам. Ну, сядайте, женщины, сядайте. Сядайте.
час зрабіць невялічкі перапынак і вернуцца з Абольцаў у Мінск. Як вы разумееце, супраткі гэта вячоркі, што ладзіліся ў восені і ўзімку. Адзін з галоўных і значных рытуалаў абраду пасвячэнне маладухі, што ў гэтым годзе выйшла замуж у шэрагі старэйшых кабетаў. Вось і пацікавімся ўласцівасцямі такога сімвалічнага надання іншага статусу акурат пасля таго, як завітаем у студыю гуказапісу да Сергея Сухамліна і Юрыя Несцярэнкі. Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе 3 сады зеленых. Юра, сейчас у меня вопрос, не относящийся к песне. Я знаю, что у тебя очень много проектов. Какие из них сейчас остались у тебя главными? Дело в том, что я не оставляю свой блюзовый проект с группой White Night Blues. Потом параллельно существует такой акустический проект в рамках группы «Не старый бенд». Программу авторских таких композиций сейчас сделали. И играли недавно с художницей Марией Борисенко на ее такой выставке небольшой. И планируем еще и большую выставку. Сейчас продолжим. Сказали, що да, Прошки Іванової свати приїжджали, де кажуть, а некуль здалеку. О, так весілля буде. Добре. Весілля то добре. Але ж і праця яшчэ не пачынаты краю. Ужо мы з Зоськай дык усё пабралі. І на аснову, і на аўток. Мусіць жа ўжо пора і кросны ставіць. Так а чаму не? Поглядите, якая хата свободная. Тут же можно всем собраться и покрасить. Я вон до Соловки ездила, бачила такий пригожий узор. Може, і ми так і зробимо. Я вже і покрасила нитки. Во. А у меня жанчинки и краска есть. Зеленая и ружовая. А желтая? Есть и желтая. Як добра. Ну, так не воздух, уже ж і будем тады ставить. Вон летось гэткіх абрусаў наткалі, всем не то. Працягваем плённа бавіць час у Абольцах Талачынскага раёна і яшчэ пра гісторыю слыннага касцёла Святой Панны Мары. Храм, што стаяў тут, на замкавай гары, не аднаго разу перабудоўваўся. Апошні раз адноўлены драўляны касцёл адкрыўся ў 1809 годзе. Па расповедах старажылаў падчас вайны на гары дыслацыраваўся нямецкі гарнізон, а сам касцёл выкарыстоўвалі як стайню. Храм здолеў перажыць бамбёжкі, пасля вайны ў ім месцілася школа, а ў 1960 годзе касцёл разабралі. Кажуць, у падмурку і ў печы дзеці знаходзілі старыя грошы. Добрый вечер вам, ухажер. А чого ви не найбільше? Ну вот, Пилиппа пообещала. Мы собрались в ее хате, а потом она сказала, что тлому много больно. Где можно понянчиться с Валечкой? А не вот, Зоськины руки отпочнуть. Прахушку, прахушку. Надо не пустила, что вещали. Ай, Жанчина, давайте мы приспеваем якую песню, бо молодь цяпер хай з нами приспіває. Зятела, зязюля, раз мою хату, села на калину, ты стала кувати, села на калину, ты стала
Яшчэ адзін крок з мінулага ў сапраўднасць забольцаў Талачынскага раёна ў Мінск. Неад'емнай часткай супрадак з'яўляецца адорванне новай удзельніцы з жаночай суполкі яе вопытнымі паплечніцамі. Яна ж у сваю чаргу іх усяляк улашчвае. Абавязкова вернемся на свята, дзе нас чакаюць суседзі з нізкаю прыгожых даўнішніх песень і танцаў. Аднак цяпер варта ацаніць, на якім этапе працэс трансфармацыі народнай песні. Зазірнем у студыю да кампазітара Сергея Сухамліна і выканаўцы Юрыя Несцярэнкі. А ў трэцім садочку маці сына цешыць і рыдае, правдачку пытае. Да, здорово, вот так. Вот сейчас все было именно так, как нужно. Я знаю, что ты занимаешься также с детками. Может быть, там тоже есть проект такой, ну, например, «Немолодой бенд». А что касается деток, то вот как раз в начале 2020 года мы готовим детскую книжку. Это стихи, они же песни, разные там загадки, рассказы, сказки и все такое. Я думаю, твоя книга обязательно найдет своего читателя. Но мы продолжаем дальше работы с нашей песней. Второй куплет, Юра. Ды про Петраку, ды про нявесткі, а капіхала. Каб я і кахала, як зараз раз і вам сказаць. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя вёскі Абольцы Талачынскага раёна. Паселішча не аднаго разу мяняла сваіх гаспадароў, пакуль вялікі князь Сігізмунд I не падарыў маёнтак сваёй жонцы Боні Сфорца. Да сярэдзіны 16 стагоддзя тагачасны горад Абольчы з'яўляўся цэнтрам намесніцтва, у склад якога ўваходзіла сяно з наваколлем і частка Талачынскага раёна. Але пасля мястэчка страціла сваё значэнне. Славілася яно сваімі кірмашамі. Ладзіліся яны тут тройчы на год. На іх можна было і наесціся, і напіціся, і пацешыцца ігрой вандроўных лірнікаў. У 1896 годзе у Абольцах працавала тэлеграфнае аддзяленне. Узначальваў яго Кузьма Торапаў. Дякую вам, Свячорочка. Калі ласка, жанчынкі, вы ж прыходзьце заўтра зноў. Зоська павінна вам прыгатаваць частункі, каб паказала, якая гаспадыня за год зрабілася. Так што заўтра абавязкова праходзіце. Мы заўсёды рады. Праходзьце, праходзьце. Заўсёды ж працаваць у гурце я. Да пабачэння.
дорога широка, а по той дорозе 3 сады зеленые, 3 сады зеленые. Хорошо, Юр, скажи, пожалуйста, вот ты назвал очень много проектов. Есть ли у тебя какие-то приоритеты? Ну, семья есть семья. Понятно, что дети – это особое отношение, масса времени. Вот. А творчество есть творчество. Оно всегда было, где-то как-то развивалось и не прекращается и сейчас. Я понял. В общем, дети в приоритете. Ну, в общем-то, да. Хорошо, мы с тобой записали эту песню. По-моему, записали очень мило. Получилось. Спасибо, Сергей. Я также был очень рад поработать. Мне очень понравилось. Вось так мы з вами бавілі час на супратках у Абольцах Талачынскага района. Відавочна гатовыя прадаставіць наглядацкі суд вынік супольнай творчасці і кампазітар Сергей Сухамлін з выканаўцам Юрыем Несцярэнкам. Вось і ацэнім, як выглядае дарога ў новым аздабленні. Я ж заклікаю вас сустрэцца ізноўку роўна праз тыдзень. Нас чакае чарговае культурна-гістарычнае падарожжа. І, канешне, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі ў першасным нескарочаным выглядзе на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Убачымся! Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе 3 сады зеленые, а у першым садочку соловейка свища, соловейка свища, местечечко ища, а в другим садочку зязюля кукует, зязюля кукует, гнездечко будует. Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе 3 сады зеленые. А у 3-м садочку мать и сына тешит, тешить и рыдает, правдочку пытает. Ты, сынку мой, сынку, кто ж тебе милейший, тижонка тетеша, ти родная мать, а помреже теша, горелки напьюся, а помреже жонка, jeszcze оженюся, а помреже мати, слезами зальюся, а помреже мати, слезами зальюся. Дорога, дорога, дорога широка, а по той дорозе 3 сады зеленые, 3 сады зеленые. Может быть, поскачем заодно тут? И где ты крупы толчи? Юра, добрый день. Очень рад, что ты до нас доехал. Конечно, это большая радость и для меня. Ну что, не надо